Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Сёння раніцай размаўляем пра беларускія незалежныя медыі, а дакладней пра стрымінгавую платформу Беларусь Туморроw і яе месца сярод іншых медыяў незалежных беларускіх у нашай студыі. Алексей Дзікавіцкі, кіраўнік гэтага праекта. Прывітанне, Алексей. Прывітанне, і галоўны рэдактар праекта Павел. Ну і галоўны рэдактар праекта Павел Свердлоў. Я таксама часам вяду стрымы на Еўрарадыё, таму мы вырашылі ўжо не прыцягваць нікога яшчэ да гэтага стрыму, у якім мы будзем адказваць на пытанні пра Беларусь Туморроw. Дарэчы, сябры, жывы эфір, ёсць чат-трансляцыі, калі ласка, пытанні, калі яны у вас ёсць, задавайце, ставьте лайки, дизлайки, нават калі вам нешта не падабаецца гэтаму відэа. Лепш лайки, безумоўна, але як мы ведаем, працуе гэта ўсё аднолькава. YouTube, ён бачыць, што вам гэтае відэа неабыякавае, што яно вашу рэакцыю выклікае і робіць яму лепш, робіць больш гледачоў. А чым больш гледачоў, тым бліжэй мы да пераменаў у Беларусі. Заўжды я так і кажу. Алексей, ну вось Беларусь Туморроw, да? Што гэта за праект? Давай пачнем з самага пачатку. З самага пачатку гэта пачалося ўсё летась, увесну, калі вось тады яшчэ мне тут не было, а вось калегі з Еўрапейскай рады для Беларусі і Маланкі разам таксама з калегамі з беларусаў рынка вырашылі вось пачаць такое вяшчанне на платформе, вот як ты і сказаў, стрымінгавай платформе, куды запрасілі, спачатку пачалі туды даваць свае праграмы, відэаконтент, а потым пачалі запрашаць паволі партнёраў. Так, каб у адным месцы сабраць на спадарожнікавым вяшчанні, так сказать, тое, што робяць у відэафармаце беларускія незалежныя медыа. Зараз сітуацыя крыху змянілася, бо гэта надалей стрымінгавая платформа. У прынцыпе, яна пачала так ужо больш-менш стабільна працу з восені. Я далучыўся да праекту крыху больш чым 2 месяцы таму. І зараз гэта надалей стрымінгавая платформа для беларускіх незалежных медыяў, якія прадукуюць відэаконтент. Мы пакуль што даступныя толькі на спадарожніку, але колькасць партнёраў у нас ужо дасягнула 18. 18, так. Так, я палічыў таксама перад эфірам спецыяльна. І што самае важнае, сетка вяшчання, яна больш упарадкаваная. Гэта значыць, што у сетцы вяшчання, якая складаецца з прадукцыі розных, абсалютна розных вытворцаў, мы стараемся надаць, так сказать, нейкую лагічную паслядоўнасць, так, каб чалавек, который ўключыць Беларусь Туморроw, быў у курсе падзей у Беларусі ў свеце, а таксама, каб яму гэтыя падзеі былі патлумачаныя экспертамі, палітыкамі, адмыслоўцамі і гэтак далей. То бок гэта як тэлебачанне, у прынцыпе. Так, можна сказаць, што гэта як тэлебачанне. Адно, што тыя, хто працаваў, хто разбіраюцца ў тэлебачанні, ведаюць, што калі тэлебачанне, допустим, само па сабе з'яўляецца вытворцам большай часткі ўласнага контенту, акрамя, допустим, мастацкіх фільмаў ці дакументальных фільмаў, дык гэта значна лягчэй упарадкаваць, бо гэта адзін стандарт, дзе ты можаш гэты стандарт задаваць і яго пільнаваць. Калі ты маеш, допустим, адначасова эфіры Еўрарадыё, навіны Маланкі, допустим, ток ад нашай Нівы, ці такія матэрыялы ад беларускага расследавальскага цэнтру, ці, допустим, матэрыялы з Будзьма кампаніі, яны ўсе розныя, яны розных фарматаў. Таму іх трэба крыху, так сказать, падагнаць, уставіць у адпаведнае месца ў сетцы вяшчання. Глядзіце, ідэя ў тым, каб, за 0 грошай, умоўна кажучы, да, узяць той контент, які ўжо ёсць, які робяць беларускія медыі, якія працуюць на Ютубе, сабраць яго, нейкі такі кавалак эфіру, скажем так, да, вось просто пытаюцца, што такое стрымінгавая платформа, да, людзі вось не разумеюць, што такое. Так, то есть это месца. Пляцоўка, дзе вось так вось сабрана у нейкай хорошай, прыемнай, прыязнай, лагічнай форме, адзін за адным. Вось гэтае відэа Dream Team, просто каманда Мары з беларускага Ютуба, і все гэта запіхнуць туды, дзе гэтага няма. У тэлевізары, да? Так, трэба памятаць, што
вельмі шмат беларусаў. Ну, зараз у нас няма статыстыкі, у нас няма нармальных, на жаль, сацыялогіі нармальнай, але значная большасць беларусаў глядзіць тэлебачанне. Часта тэлебачанне глядзіцца фонам. Таму чалавек можа сабе, допустим, уключыць тэлевізор, займацца сваімі справамі, потым, калі нешта яму цікава, ён, ага, дайся, я пагляджу гэтыя там 15 хвілін ці 20, потым зноў, але чую, што ў тэлевізары. Такім чынам не трэба як бы скакаць па розных парталах, па тым жа Ютубе, не трэба VPN і гэтак далей. І гэта пакуль што на спадарожніку. Бо зусім хутка, вось акурат заўтра мы будзем мець такую закрытую прэзентацыю нашага новага парталу, то есть першага новага парталу, дзе ўжо будзе магчымасць глядзець Беларусь Tomorrow онлайн, а таксама па прынцыпе VOD, гэта значыць видео on demand, глядзець паасобныя праграмы, которые, допустим, не абавязкова сидзець же зараз з праграмай, правда, выдрукованай у газеце праграмай телеперадачу, і вось сачыць, што зараз са 17:05 будзе тое ці тое. Можна будзе эту праграму выцягнуць і паглядзець асобна пры дапамозе вось гэтага парталу. Потым будзе яшчэ прыкладанне для тэлевізара. Так што гэта месца, дзе будуць сабранае тое найлепшае, што робяць нашыя калегі з беларускіх незалежных медыяў у адным месцы, і можна гэта глядзець 24 гадзіны на сотні. Ну вось класная навіна пра, я так разумею, што заўтра гэта закрытае, да, то бок гэта не з'явіцца ўжо заўтра онлайн, але нарэшце красавіка на пачатку траўня. Замест гэтай заглушкі, дзе напісана заўтра чакайце ў вашых тэлевізарах на сайце belarustomorrow.com, да, нешта з'явіцца новае і што будзе прэзентаваць платформу. Так, дакладна. Ну, трэба разумець, што тэлебачанне, стварэнне нават стрімінгавай платформы, будзем так называць, якая з часам, ідэя такая, каб з часам гэта ператварылася ў грамадскае тэлебачанне беларускае, пра гэта пазней крыху пагаворым. Гэта складаная справа. Сама упарадкаванне самой сеткі вяшчання, а потым графічнае афармленне, которое, у прынцыпе, ў прафесійных тэлебачаннях вельмі і вельмі каштоўнае. Мы гэта робім вельмі сціплымі сродкамі, практычна за 0 грошай, як ты кажаш. Ну, гэта все трэба, каб это выглядала больш-менш, гэта выраўняць трэба гук, трэба і гэтак далей. То есть гэта даволі шмат працы. Мы яшчэ рэкламуем наших партнёраў у нашай сетцы вяшчання, у нашым эфіры. Трэба падрыхтаваць адмысловыя застаўкі, можа не ролікі, а застаўкі з рэкламай наших калегаў і гэтак далей. То есть у прынцыпе, калі нехта думае, што вось атрымалі нейкае фінансаванне, дык ад завтрашняга дня хай там это все ідзе. Трэба стварыць архіў і гэтак далей. Гэта вельмі складаная і крапатлівая цяжкая праца, так што паволі, крок за крокам, мы хочам ператварыць гэтую платформу, так стрімінгавую платформу у прынцыпе тэлебачання, так. Ну, просто мне здаецца, што вельмі шмат у інтэрнетах ёсць экспертаў па медыях, якія добра ведаюць, як трэба медыям працаваць, што трэба пісаць, што трэба паказваць, якія медыа залежныя і чаму, а як ім быць незалежнымі і чаму, да? Хаця ў медыях яны ніколі не працавалі. Да? І дакладна так жа ёсць вельмі шмат экспертаў па тэлебачанні, якія такія, ну вось, это ж тэлебачанне, там туды-сюды давай, типа, да? Ось якія ніколі не працавалі на тэлебачанні і, ну, не ведаюць колькі вось працы, да? Так, стаіць проста за тым, каб адна за адной выходзілі праграмы у свой час, колькі людзей мусіць гэта кантраляваць. Так, калі падразаць, афармляць і гэтак далей. Да, калі які-небудзь тэхнічны збой, да, мусіць быць чалавек, які на гэта зрэагуе і нешта падменіць, так, гэтак далей. Это каля 10 чалавек і большасць гэтых людзей працуюць парт-тайм. Таму, у прынцыпе, для каманды нават стрімінгавай платформы, калі не будзем яшчэ пакуль называць Беларусь Tomorrow сапраўдным тэлебачаннем, гэта вельмі і вельмі мала, а тэлебачанне сапраўды складаная канструкцыя. Яшчэ трэба памятаць, што як бы прадукт, які мы бачым на Беларусь Tomorrow, у нас пока няма уласнага прадакшна. Мы не прадукуем нічога самі, акрамя нейкіх заставак ці там афармлення. І таму ён адлюстроўвае, в прынцыпе, адзін да аднаго стан вось
Что такое белорусский незалежный YouTube сегодня, да? Так, докладно. То есть, есть редакции, вот, допустим, нашей Нивы, да, мы даем у эфир ток с нашей Нивы. Есть зеркало, новины зеркала, ці новины Маланки, яны такие, якія яны ёсць, якія гэта тое, на што мы зараз здольныя, як сектор, як это кажуць, так як сектор. Але абсолютно мы тут, ну, не ведаю, я маю даволі вялікі досвед у тэлебачанні, мы абсолютно готовыя дапамагаць, да, тому што ёсць некаторыя такія, скажем, простыя крокі пры дапамозе невялікія, якія не патрабуюць нейкіх вялікіх укладанняў, пры дапамозе якіх фарматы наших калегаў, партнёраў можна паправіць, і мы ахвотна, так сказать, готовыя служыць дапамогай у этой справе. Так што гэта ўсё пакуль што фарміруецца. Але вось я вельмі спадзяюся, што напрыканцы красавіка, на пачатку мая можна будзе ўжо, кожны зможа гэта пабачыць пакуль што на нашым партале, калі хтосьці яшчэ не глядзіць на спадарожніку. Ну, а пакуль што можна глядзець на спадарожніку. І да гэта таксама было шмат пытанняў. Вось людзі, ну, з нашай бурбалкі, да, з нашых колаў, яны пытаюцца, дык як вас можна паглядзець? Таму што кожны чалавек, ён мерае тое, што адбываецца па сабе, да, і вось калі, ну, вот я не магу паглядзець, вот я жыву там не ў Беларусі, да, я ў вымушанай эміграцыі. Так. Бачу, што людзі нешта робяць, да, я хочу паглядзець, ацаніць, і не магу, таму што гэта робіцца для абсалютна іншай аўдыторыі, для тых людзей, якія жывуць у Беларусі і глядзяць тэлевізары, да. У мяне пачынаюць узнікаць нейкія сумневы, а ці сапраўды там нешта ёсць, а як гэта, чаму гэта, да. Ну, ось чалавеку складана зразумець, што гэта не для яго. Да, вось ёсць, я не ведаю, ёсць... Хутка будзе для яго. Ну, хутка будзе доступ ўжо ва ўсіх, але, вот на што я, да, YouTube гледачы, да, яны ўжо з намі. Тыя, хто глядзяць, там, не ведаю, обычное утро, да, тыя, хто глядзяць ток і навіны нашы Нівы, Еўрарадыё, там, Маланку, ну, шмат якія каналы, да, там, Мелказёрава, значыцца, яны ўжо ўсе з намі, яны ўжо чакаюць гэтага на Ютубе, яны глядзяць гэта на Ютубе. Мы падумалі, што трэба падцягваць іншую аўдыторыю, тых людзей, якія жывуць у Беларусі і, ну, якія YouTube чамусьці з пэўных прычын, ну, не ўспрымаюць як крыніцу інфармацыі. І згодна з любой сацыялогіяй, і з незалежнай, і з дзяржаўнай, такія людзі ёсць, іх проста да халеры. Вот калі у вас няма такіх знаёмых, вы шчаслівы чалавек, жывеце ў нейкай такой ужо, ведаеце, новай дыджитал рэчаіснасці, да? Дакладна. Вось, а у мяне такіх знаёмых просто, ну, полно. Відавочна, што гаворка ідзе пра людзей, ну, больш сталага веку такіх, да? Але, ну, чаму мы мусім іх кідаць? Чаму мы мусім іх пакідаць сам-насам просто вось з гэтай дзяржаўнай прапагандысцкай махінай і не даваць ім альтэрнатывы, да, не даваць ім нават шанса шчокаць, да, клікаць і знайсці там нешта іншае. Ну, вядома, гісторыя не паўтараецца дакладна ніколі, але ў 20-м годзе у часе рэвалюцыі, калі быў адключаны інтэрнэт у Беларусі, і мне потым расказвала знаёмая, што, так сказать, у дачным пасёлку у яе антэна, яшчэ ў кагосьці была антэна, дык вось была такая сітуацыя, што увесь гэты дачны пасёлак ён сядзеў у двух хатах, там, дзе былі антэны, увесь час глядзелі Белсат, тады я працаваў на Белсаце праз спадарожнікавую антэну. І людзі часта прыязджаюць, допустим, нават калі не маюць у горадзе, маюць у вёсках, маюць на дачах. Гэта адно, гэта можа быць таксама, сярод усяго іншага, можа быць таксама выхадам на сітуацыю, калі улады, допустим, прыціснутыя да сцены пойдуць на адключэнне альбо значнае абмежаванне доступу да інтэрнэту. А другая справа, памятаем, што у Беларусь Тумораў мы аб'ядноўваем сродкі масавай інфармацыі незалежныя. Мы ўсе ведаем, тыя, хто ў этой бурбалцы, што не заўсёды дачыненні, стасункі паміж медыямі, яны прыязныя. Ну, можа, не варожыя, але не заўсёды прыязна. Тут ёсць шанец зрабіць нешта разам. І гэта
Уявіце сабе змены ў Беларусі. Што будзе і якое павінна быць у Беларусі новае тэлебачанне? Пра гэта ніхто не задумваецца. Я размаўляў і калісьці з прадстаўнікамі кабінету і з рознымі іншымі палітыкамі, кажу, вы думаеце пра гэта? А не, ну прыйдзе час, то падумаем. А вось уявіце сабе, што праз месяц Беларусь становіцца вольнай, альбо, допустим, скажем так, нема дыктатуры. Што з беларускім тэлебачаннем? Якое оно павінна быць? Як яно павінна? Ці яно павінна фінансавацца з бюджэту, то мае быць дзяржаўнае тэлебачанне, ці грамадскае? Можа, это грамадскае тэлебачанне, калі грамадскае, так яно павінна служыць грамадству, і там павінна быць прадстаўленая шырокія, так сказать, кругі грамадства, шырокія колы грамадства. А вось мы і збіраем, таму што і «Зеркало», і «Еўрарадыё», і расследавацкі цэнтр, і «Будзьма», і «Халезін» – гэта ўсё прадстаўнікі беларускага грамадства. Гэта, ў прынцыпе, ідэя грамадскага тэлебачання. Я думаю, што Беларусь Tomorrow мае ўсе шансы стаць проста вось такой сапраўдным грамадскім тэлебачаннем для новай Беларусі, калі партнёры нашы падвучацца, калі мы навучымся працаваць разам, калі мы падзелім ролі. Адным цікава рабіць праграму пра падарожжа, другім навіны, трэцім публіцыстыку, іншым міжнародныя праграмы, яшчэ камусьці журналісцкія расследаванні. Дык вось добра, давайце пад адным дахам будзем вучыцца рабіць гэта лепей, каб потым стаць грамадскім тэлебачаннем. Вось гэтая ідэя рабіць нешта разам, яна таксама вельмі важная. Да? Все вельмі шмат размаўляюць цяпер пра крызіс, у якім медыі, да, у звязку там з замарозкай амерыканскага фінансавання, увогуле ў звязку з тым, што там 5-й год мы у эміграцыі, і ўлады кожны дзень што-небудзь робяць для того, каб адразаць, аддаляць нас ад аўдыторыі, там прызнаюць экстрэмісцкімі фарміраваннем. Вось медыазона учора прызнана экстрэмісцкім фарміраваннем, там увогуле гэтых экстрэмісцкіх фарміраванняў ўжо там да халеры, да? Вось, і гэтая ідэя, што мы можам разам нешта вот сабрацца, да, вот у кулак такі, да, і зрабіць яго, да, яна, мне падаецца, вельмі важнай і вельмі важным такім прыкладам і сігналам для людзей. Просто мы тут не ворагі адно аднаму. Да, мы канкурэнты, але мы ўсе, у нас агульная мэта, мы ўсе разумеем, з чым мы змагаемся, мы ўсе разумеем, да чаго мы ідзем разам, і мы разам можам рабіць нешта, не кожны паасобку сам сабе, да, а ўсе разам сабрацца і нешта зрабіць. Дакладна, бо ідэя Беларусь Tomorrow наша абсалютна не выключае таго, бо кожны сапраўды робіць тое, што лічыць патрэбным. Ніхто ж не ўмешваецца з боку Беларусь Tomorrow у некую рэдакцыйную палітыку. Ну, часам мы можам падказаць, што, слухайце, паставьте, от вось лепей так святло, допустим, у сваёй студыі ці імправізаваная студія, каб это лепей выглядала. Вось і все. Кожны займаецца сваім, тым больш мы не плануем, допустим, выхаду у YouTube. У тым сэнсе, каб не канкураваць з нашымі партнёрамі. Так, мы будзем прысутныя, праўда, у аплікацыі, мы будзем прысутныя на партале вяшчання, будзем у сацыяльных сетках, дарэчы, которые сёння павінны быць запушчаныя, прынамсі, застаўкі там павінны з'явіцца. Вось, але мы не будзем канкурэнтамі так сказать, не будзем адцягваць гледачоў Ютуба ад каналаў нашых партнёраў, которые, наадварот, будзем рэкламаваць. Ну так вось гэтым жа і ідэя. Дакладна. Каб усе захоўвалі свае аўдыторыі на ютубах, каб усе працягвалі выпускаць відэа, збіраць там прагляды, каментары, камунікаваць з аўдыторыяй. А недзе яшчэ была пляцоўка, якая забяспечвае доступ да іншай аўдыторыі, яшчэ іншых гледачоў, з якой, магчыма, людзі перацягваюцца паволі на YouTube-каналы, калі яны бачаць нешта цікавае. Можа быць, з YouTube-каналаў гэтая аўдыторыя перацягваецца на гэтую пляцоўку, там, і гэтак далей, і гэтак далей. Я хацеў вярнуцца да пытання таго, што, ну, вось ужо год, як бы фармальна праекту год. Яго запусцілі у дзень смерці Сталіна, 5 сакавіка, гэта была ідэя рэпарцёраў без межаў. Мне яна таксама, у прынцыпе, спадабалася, чаму не. Дата знакавая. Для іх это была нейкая асаблівы там сімвалізм, да, по праект пра свабоду слова там, і так далей. Ну, для нас, у прынцыпе, тоже сімвалізм ёсць у гэтым, да. І вось нам задавалі пытанне, ну, дык год вы працуеце, да,
за год тоже можна было горы навараціць. Так я памятаю, што было 5 сакавіка. Мы крыху трэніраваліся да таго, але ну вось у гэты дзень, калі праект выйшаў у эфір, да, калі ён стаў дасяжны, просто супрацоўнікі маланкі, супрацоўнікі еўрарадыё, яны, акрамя таго, што у іх былі нейкія свае абавязкі працоўныя, былі і ёсць, да, у іх з'явілася, ну вось, нейкая частка дадатковых працоўных абавязкаў, звязаных з праектам «Беларусь Tomorrow». Яны сталі збіраць вось гэтыя праграмы, фарміраваць іх сетку, а тэлебачанне яно мусіць працаваць без перапынкаў, сябры. Нельга, каб была дзірка, да? Адразу ты атрымліваеш папярэджанне нейкае, што ў цябе нешта не так, да? Вось, значыцца, трэба да гэтага падыходзіць, ну, дбайна, без касякоў, да? Вось, і гэтыя ўсе людзі, якія мелі, уласна кажучы, сваю працу на фулл-тайм, да? Яны яшчэ па пару-тройку гадзін за дзень, уключна са мною, у прынцыпе, пачалі аддаваць вось гэтаму праекту «Беларусь Tomorrow». І за год мы, ну вось нейкі час, за нейкі час мы навучыліся складаць гэтую сетку. Мы зразумелі логіку. У нас з'явіліся шапкі, там, значыцца, былі адпрацаваныя тэхнічныя моманты розныя. Далей толькі, мне здаецца, ці ў канцы лета, ці ў пачатку восені мы знайшлі, уласна, грошы, каб ну, гэта хоць неяк аплочвалася, да? То бок больш за паўгода людзі проста на уласнай ініцыятыве рабілі гэты прадукт. Алексей прыйшоў пасля ўсей гэтай гісторыі, уласна кажучы, з Белсатам, да? У снежні. То бок каманда увогуле, яна дагэтуль канчаткова не сфарміраваная, таму што ёсць, ну, ёсць працэдуры, неабходна праводзіць конкурсы, ты просто так не возьмеш чалавек, ты просто так не можаш наняць кампанію, каб распрацоўваць, напрыклад, мабільную праграму, да? Ты не можаш, ну, калі ты звязаны, ну, вот это свет грантаў, да, таму што у вас можа быць, ну, ёсць уяўленне, ну ёсць грошы, там тыкнул пальцам в нейкага свайго сябра, да, умееш распрацоўваць мабільныя праграмы? Ну, умею. Ну, давай распрацуй нам, типа, да? Вось, нет, ніфіга, так гэта не працуе. Трэба праводзіць конкурсы, трэба за ўсё гэта справаздачыцца, каб все было празрыста, каб все было сумленна. І вось так вось пакрысе гэта развіваецца. І дагэтуль тое, што мы робім, мы лічым, да, што гэта робіцца тэстава. Чаму, напрыклад, там на сайце дагэтуль вісіць заглушка, ці у тых соцсетках, ну, мы натуральна, калі мы пачыналі, мы занялі імёны там у Тэлеграме, у Фейсбуку, і то не паспелі нармальна заняць, ужо нехта там падмітусіўся і тое-сёе заняў за нас, да? Чаму там як бы заглушкі і нічога няма? Да таму што мы хочам спярша зрабіць варты прадукт, ну, рэальна тое, што чалавек уключыць, і яго не адвярне. Там, ну, калі мы кажам пра аўдыторыю ўнутры Беларусі, нават слова рэжым у эфіры, яно можа, ну, трыгернуць чалавека, да? Яно можа так, я пераключаю далей, я лепш там, не веду, пагляжу мульцікі там якія-небудзь на суседняй кнопцы, да? Чым вось гэта, таму што за гэта можа і прыляцець. Вось, мы хочам спярша зрабіць, ну, вось гэты прадукт, да? І далей ужо выступіць, далей ужо рэкламаваць яго, ісці з ім да людзей, калі няма прадукту. Гэта ўсё ідзе наперад. Які сэнс? Гэта ідзе ўсё наперад. Ну, так як мы і гаварылі яшчэ раней, што уявіце сабе, што, допустим, у тэлебачанні, ну, которое займаецца ўласным прадакшанам, там, допустим, вядома, што працягласць праграмы павінна быць 29 хвілін, і ўсё.
І так гэта робіцца. Калі ты маеш ад партнёраў, да, вот, допустим, публіцыстыка, у партнёра госць менш цікавы, ён размаўляе, вядоўца з ім 25 хвілін. Калі больш цікавы, больш каштоўны, размаўляе 45. І тады уявіце сабе сетку вяшчання. Вот што з гэтым рабіць? Гэта ўсё трэба апрацаваць алгарытмы, трэба знайсці чым дабіць, як это кажуць, эфір і гэтак далей. То есть, у прынцыпе, з таго, што прадукуюць нашыя партнёры для Ютуба, мы хочам стварыць і створым найбольш прымальную для прагляду карціну. Вось зараз мы маем штодзённа 6 гадзін, праўда, 6 гадзін прэм'ернага матэрыялу, гэта ўжо немала. Мы вельмі хочам, каб там у гэтых 6 гадзінах штодзённа, вядома, былі навіны, бо гэта важны чыннік, людзі хочуць ведаць, што адбываецца. Пакуль што мы не маем магчымасці рабіць навінаў вельмі свежых ці ў жывым эфіры, але магчыма, з часам такая магчымасць і будзе. Мы хочам, каб там было даволі шмат пра эканоміку, навіны пра гаспадарку, чтобы людзі гэтым заўсёды цікавяцца, хочуць ведаць. Там, я не кажу, там, скажем, умоўна, пра курсы валют, але пра тэндэнцыі, праўда, пра у эканоміцы ж чаго чакаць, там, ведаю, цэны на нерухомасцях і так далей. Ну і, вядома, таксама важна, нам падаецца важным, гэта мала хто робіць, на жаль, з нашых партнёраў, але мы як бы намаўляем на гэта. Гэта таксама інфармацыя пра тое, што адбываецца ў свеце, бо гэта істотна. Праўда, мы мелі рэвалюцыю, допустим, у Сірыі, ці гэта падавалася б далёка, не ўплывае ніяк на Беларусь, але ўплывае і гэтак далей. Тое, што адбываецца ў Кітаі, вельмі важна для Беларусі. Ну, не кажуць уже пра апошнія падзеі, праўда, у Амерыцы. Так што, вядома, вот цешуся, што до нас недавно далучылася кампанія «Будзьма беларусамі», маса, которая назапасіла за 20 гадоў амаль свайго існавання масу матэрыялаў вельмі каштоўных, што да прысвечаных беларускай культуры, праўда. Так што там, канешне, будзе і культура, і мова, і гэтак далей. Але, паўтаруся, Беларусь Tomorrow адлюстроўвае дакладна стан, у якім ёсць беларускія медыа. Калі яны робяць свае праграмы на расійскай мове, я б хацеў, што было больш па-беларуску, но калі яны робяцца на расійскай мове, значит, на расійскай мове. Калі яны робяцца па-беларуску, значит, па-беларуску. Так што гэта проста вот люстэрка, у якое, так сказать, мы можам глядзецца ўсе. Ну, на жаль, не ўсе. Вось было пытанне пра тое, ці ёсць блогеры або СМІ, якія адмовіліся ад супрацоўніцтва з Беларусь Tomorrow. Безумоўна, ёсць. Ёсць людзі, якія лічаць, не хочуць, напрыклад, аддаваць свой контент бесплатна. І я іх разумею абсалютна, да? Но у Беларусь Tomorrow няма грошай сёння, прынамсі сёння, каб плаціць за контент. Можа быць, калі-небудзь яны з'явяцца. Вось, але пакуль што ідэя праекта гэта мы скідваемся ўсе тым, што ёсць, і з гэтага лепім тое, што атрымліваецца. Да, зеркало. Хацелася б, канешне, допустим, каб былі сродкі на тое, каб падтрымаць нашых партнёраў. Але гэтага пакуль няма, а для партнёра, который мае свой контент на Ютубе, спадарожнік, добра, можна казаць, што там, не так шмат людзей глядзець, окей, але гэта заўсёды дадатковы інструмент, дадатковая пляцоўка распаўсюду. Так што, ў прынцыпе, не до конца разумею, чаму не даць. Ну, у некаторых ёсць, пэўна, там таксама свае, асабліва у больш буйных медыа, свае нейкія амбіцыі на стварэнне сваіх нейкіх, можа, кангламератаў, такіх канцэрнаў. Ну і добра, няхай будзе як мага больш. А тое, што мы вяшчаем праз спадарожнік Hotbird, гэта таксама файна ў тым сэнсе, што той жа Белсат вяшчае праз Астру. Гэта іншы спадарожнік. То есть мы, у прынцыпе, дадаем яшчэ магчымасць тым, у каго спадарожнік, хто глядзіць Hotbird. Ну, некаторым не цікавы ўвогуле такі праект. Да? Вось гэта ідэя того, што мы зробім разам, неважна, да? Некаторым відавочна шкада, што праект атрымаў нейкія грошы, таксама нейкую падтрымку на тое, каб вось гэтая каманда з 10 чалавек не працягвала ўжо там другі год рабіць усё гэта бесплатна, да? Там гучаць такія размовы, типа, забярыце ў іх, аддайце тым, там, хто больш варты, хто прадукуе там контент. Ну, па-першае, так не працуе.
немагчыма у каго-небудзь забраць і перадзяліць гэта. Нейкія я адчуваю вайбы раскулачвання з 30-х гадоў і чырвоных камісараў, калі такое чую. Вось. Ну а па-другое, не трэба думаць, што Беларусь Tomorrow адкусіў кавалак там у некага, да, вось там. Дарэчы, ёсць жа і добрыя навіны. Там обычное утро абвясціла учора, што сабрала 25 тысяч на далейшае вяшчанне, да, і гэта просто супер, да, і гэта паказвае, што заўжды можна знайсці грошы. Не трэба глядзець на тое, што ўжо знайшлі іншыя і спрабаваць выцягнуць, залезці ў іх у кішэню і выцягнуць з яе, да, сабе. Шчаслівым не будзеш. Вось. Але, ну, вось класная навіна, да, калі трэба грошы, ну, шукайце, звяртайцеся, да, і калі ваш праект варты, то будзе фінансаванне. Я яшчэ дадам, што вядома, мы усе ведаем, што беларускія незалежныя медыі ў цяжкай сітуацыі, ну, прынамсі, большасць гэтых медыяў у цяжкай сітуацыі. І так ясна, што трэба думаць пра выжыванне вось цяпер, так, вось сёлета, там, да канца года, да лета і гэтак далей. Але у Беларусь Tomorrow гэта крыху таксама як бы мысленне пра тое, што будзе далей. Як мы і казалі, пра будучае грамадскае беларускае тэлебачанне. Трэба думаць пра тое, каб выжыць цяпер, і гэта ясная справа. Мы вельмі ў гэтым зацікаўленыя, дарэчы, шукаць фінансаванне, калі ты частка Беларусь Tomorrow, ўсё-такі, калі ты супрацоўнічаеш, не частка, супрацоўнічаеш з Беларусь Tomorrow, партнёр ўсё-такі крыху лягчэй. Трэба думаць пра выжыванне цяпер, але трэба думаць і пра тое, што будзе далей. Каб нас не засталілі перамены в акно, як кажуць, любяць паўтараць эксперты, в акно магчымасцяў можа быць вельмі кароткае. Дык вось гэтае в акно магчымасцяў мы павінны да яго падысці, маючы пэўную структуру, пэўную каманду, якая гатовая будзе стварыць тэлебачанне новай Беларусі. Я думаю, што усе, хто як бы зараз займаюцца відэа-кантэнтам, могуць далучыцца і стаць часткай гэтага. То есть мы думаем таксама пра будучыню. Яшчэ, вось мяне вельмі зачапіла, калі ты сказаў пра 10 чалавек у камандзе. Ну, да, недзе 10 чалавек, некаторы, прычым парт-тайм, да. І я так уявіў сабе, памятаеце яшчэ, як выглядае гэты будынак на Макаёнка 9, да? Там 19 паверхаў, здаецца, я ўжо не памятаю дакладна, да? Вось 3000 типа супрацоўнікаў там, да? Ну, гэта вось з іншага боку. Гэта ж не адзін тэлевізійны холдинг, да? Ёсць яшчэ там АНТС ТВ, там ёсць іншая всякая розная. Ёсць яшчэ крыху далей на ўсход. Russia Today, да? Вот просто уявіце сабе, што всё гэта працуе. І нешта я не бачу, ведаеце, там людзей, якія бегалі па каментарах у Фейсбуку, там посты пісалі пра тое, што да адбярыце ў іх грошы там з нашых падаткаў. Да, яны нешта не тое робяць, там да не трэба этого всего, да, хаця грошы там, я вот думаю, сколькі? У мільён разоў больше, там у 10 мільёнаў разоў больше, да? Вось, а вот мы вот беларусы, вот мы чамусьці вот так вот устроены, да? Не толькі мы, ведаеце. Нехта нешта пачаў рабіць. Ну, давайте разбярем вот по нітачцы просто. Вот давайте вот... Грамадства, вядома, мы ўсе ў непростай сітуацыі, маю на ўвазе, вось, так сказать, тую незалежную частку беларусаў, незалежнікаў. Мы ўсе ў цяжкай сітуацыі і, канешне, мы, як Беларусь Tomorrow, абсалютна як бы адкрытыя і празрыстыя. Тут ніхто нічого не хавае. Але крытыка, я добра памятаю пра папярэднія працы. Вот мне не падабаецца, нам не падабаецца, вы марнуеце грошы, бо нам не падабаецца колер, там, не ведаю, лагатыпу, допустим. Ну, але што не... Это ты пра Белсат кажаш, да, не пра Беларусь Tomorrow. Працы, да. І часта таксама і тут. Вот крытыка, таму што крытыка. Крытыка добра, і я, допустим, заўсёды адкрыты для крытыкі, але яна павінна быць канструктыўная. Канструктыўна ў тым сэнсе, што ёсць пэўныя рэчы, которых нельга зрабіць. Пры такіх сродках, якія маем, і пры такім рэсурсе, які мае Беларусь Tomorrow, просто няма магчымасці зрабіць. Вот мы зараз не можам зрабіць прыгожую графічную аправу, таму што это вельмі і вельмі каштоўная.
гледачу можа падавацца, ну там ну што вось нейкі подпіс, там архіў напісана, вось тут некая заставачка, гэта ўсё каштуе вялізных грошай, калі это робіцца прафесійна. Мы гэта зараз не можам зрабіць, але з часам зробім, не час пакуль на гэта. І мы гатовыя на ўсе, як бы, калі сапраўды гледачоў цікавіць, ці патэнцыйных гледачоў цікавіць некая інфармацыя пра планы, пра праграму, гэта ўсё будзе, мы гатовыя, вось такія эфіры сярод іншага, думаю, гэтаму служаць, але будуць соцсеткі, будзе мэйл, дзе можна будзе пісаць, будзем адказваць, будзем камунікаваць, ніхто нічога не хавае, давайте просто зробім як мага лепей, але разам. Можа, вы маеце нейкія такія патэнты і развязанні, которые маглі б палепшыць наш контент, калі ласка. Яшчэ плюсы, я тут рыхтаваўся крыху, прынцыповыя такія плюсы, гэта незалежнасць, да? Мы не кантралюем удзельнікаў праекта, мы ніколі не будзем ім казаць, а здыміце то, а здыміце гэта, а вот это вот мы не будзем ставіць там і так далее. У нас есть дамова, мы бярем контент у нязменным выглядзе. 18 партнёраў мы запрашаем у прынцыпе ўсіх, акрамя самых лютых канспіролагаў і тых, хто там хлусіць адкрыта, да? Значыцца, ну вот реально ўсіх, вось. З абсалютна рознымі палітычнымі поглядамі, з абсалютна розным контентам. Да, калі ласка. Вось. Не кантралюем, даем все як ёсць. Гэта, мне здаецца, ну, бліжэй падысці да вось выканання прафесійных стандартаў, да таго, што такое ну, незалежнасць, да, вот в плане медыяў, ну, можа быць і нельга, да, таму што памятаем, што гэта робяць беларусы для беларусаў. То есть ніхто нема нікога, хто прыйдзе і скажа, а вот знаете, не ставьте заўтра ў сетку вяшчання, допустим, праграму партнёра X, бо ён шкодзіць, нам не падабаецца, бо это шкодзіць там інтарэсам нацыянальным краіны Y. Нема такога. То есть гэта рашэнне, вядома, рэдакцыйнае партнёраў, ну і таго, каго мы берем да сабе, да каго мы запрашаем да супрацы. Далей. Усё роўна наши партнёры гэта медыі, то бок выконваюцца журналісцкія стандарты, то бок гэта робіцца прафесійна, да? Нам вось правда, што пішуць, так зрабіце ўсё тое самае на Ютубе. Вось не хапае людзям аднаго нейкага YouTube-канала, на якім бы былі ўсе... Але так будзе. Так будзе на партале, можна будзе ўключыць онлайн. Да, але не на Ютубе. На Ютубе, мне здаецца, гэта, па-першае, зашкодзіла б уласна вытворцам контента, таму што контент пачаў бы дублявацца, а па-другое, ну, на Ютубе гэта і так усё ёсць уж. Навошта дубляваць, да? Вось недзе з іншага боку гэта можна паказваць, а на Ютубе не. Адкрытасць, да? Мы рэальна адкрытыя для ўсіх, мы гатовы адказваць на пытанні. Выхад на новую аўдыторыю. Ну, реально, мы хочам дацягнуцца да тых людзей, якія засталіся ў Беларусі і глядзяць тэлевізары. Калі вы глядзіце YouTube, вы малайчына, вы свядома падыходзіце да спажывання інфармацыі, да? Ну, але трэба думаць і пра іншых. Рэпутацыйныя выгады для партнёраў. Мы удзельнічаем у супольным праекце ўсе, які робім сваімі рукамі. Ну, паглядзіце, што мы можам. Гэта ж класна. Дакладна. Яшчэ ведаеце, вот адно, можа гэта падасца нейкім такім малаістотным, але гэта вельмі важная справа. Аказваецца, ну, ситуация просто такая, что нема сродкаў, нема магчымасцяў тэхнічных. Допустим, частка беларускіх незалежных медыяў свой відэаконтент, уявіце сабе, увогуле не архівізуе. То есть гэта, ну, вельмі прыкра, таму што гэта важна хаця б з гістарычнага пункту гледжання, каб калісьці гэтыя матэрыялы выкарыстоўваць ужо ў новай Беларусі, бо незалежныя медыа робяць тое, чаго не робіць ніхто іншы. І гэтых здымкаў не будзе, допустим, у дзяржаўным беларускім архіве. Дык вось мы зараз стараемся таксама, наколькі можам гэта рабіць, архівізаваць, каб быў архіў таго, што робяць нашыя партнёры, щоб ён быў апісаны і дасяжны, щоб ён быў не толькі на Ютубе, бо што калі знікне канал, допустим, на Ютубе па розных прычынах кагосьці з нашых партнёраў, а ў нас гэты архіў будзе, што таксама істотна, калісьці ён будзе даступны для ўсіх.
Ведаеш, уже амаль 40 хвілін мы ў стрыме. Я думаю, што на асноўныя пытанні мы адказалі, направду, да? Пішыце, дарагія сябры, пішыце, будзе магчымасць у сацыяльных сетках, будзе на партале заглушка, дзе будзе імейл, будзем адказваць паволі на канструктыўную крытыку. Я толькі хацеў, тады давай скончым, там самае першае пытанне было адным з допісаў, да, пра праграму. Да, так што у вас у праграме? Вось у 12 гадзін па беларускім часе, у 18, у 21. Ну, дарэчы, мы вырашылі, што асноўны блок, вось гэтыя арыгінальныя 6 гадзінаў, яны будуць выходзіць з 18 да апоўначы па беларускім часе. Гэта той час, калі людзі вяртаюцца з вучобы, з другой смены, з працы, ну, пачынаюць хадзіць па доме, займацца хатнімі справамі нейкія самі, включаюць тэлевізар і могуць глядзець. Все ў розны час гэта робяць, у прынцыпе, нехта а 6, нехта а 7, нехта а 8, нехта яшчэ пазней, там нехта укладвае дзяцей спаць і прыходзіць да тэлевізору. Таму гэта самы важны час. Вось, у 18 навіны. Далей ідзе інтэрв'ю, далей ідзе шмат, ну, розны контент, 18 партнёраў. Напрыклад, сёння гэта будуць чорна-белыя вершы. Далей у 19... Дакументальны фільм таксама. Дакументальны фільм. У 19 будуць навіны. Дакументалка ад Маланкі. У 20 навіны рэгіёнаў. Аднаго знаёмага аўтара будзе таксама праграма. Крынж тыдня. Карацей, вось чалы... Інфармацыя, публіцыстыка. Чалы эканоміка, расследаванне далей. Яшчэ адзін выпуск навіну о 21-й, да, вось тут у нас навіны ўжо скончацца, 22-й, а 23-й мы навіну даваць не будзем. Вось, і далей ўжо пойдзе такі больш лайтовы контент, можна сказаць, да, больш вечаровы, больш вечаровы контент. 12-й быў сёння дата-генератор з еўрарадыйнага архіва. Мы наздымалі шмат праграм, ну, пад нейкую канкрэтную дату, да, вось, і цяпер можам іх выпускаць таксама з архіва. Да, даты паўтараюцца кожны год. Падключайцеся, і неўзабаве таксама праграма будзе даступная ў інтэрнэце, можна будзе за гэта ўсім сачыць. Мы будзем паволі паляпшаць якасць так, каб сапраўды быць, ну, годнымі, так сказаць, вашай увагі, каб раз знайшоўшы, вось, як бы, ну, прысвяціўшы час і высілак, каб настроіцца нас на антэне, калі вы ў Беларусі, пры дапамозе антэны, калі вы глядзіце спадарожнікаў тэлебачання, каб вы гэтага не пашкадавалі і падключаліся яшчэ раз, раілі сваім таксама знаёмым, сябрам, сямейнікам. Ну і праз пару месяцаў будзем мы даступныя ўжо ў інтэрнэце, так сказаць, так што... Можа, хутчэй? Вельмі спадзяюся. Ну, напрыканцы красавіка, недзе на пачатку мая. Пра ўсё будзем вас інфармаваць. Так, ладно. Ну, не знікаем, працягваем адказваць на пытанні, шукаем новых партнёраў, будзем рады ўсім, хто гатовы далучыцца, як партнёр і як глядач. Сябры Алексей Дзікавіцкі, кіраўнік праекта «Беларусь тумору». Рэдактор праекта «Беларусь тумору». Былі сёння з вамі ў гэтым стрыме. Дзякуй вялікі за ўвагу. Да пабачэння.